На телеканале «Беларусь-3» калейдаскоп культурных адметнасцей і гістарычных фактаў. Вітаю вас сёння 12 мая. Спынімся на найбольш цікавых падзеях сённяшняй каляндарнай даты. Увага, меламаны! Сёння ўвечары ў сталічнай канцэртнай зале «Верхні горад» адбудзецца канцэрт, які, мы перакананы, прыйдзецца вам даспадобы. Гаворка ідзе пра праграму «Сэрца табе не хочацца спакою». Струнны квінтэт «Серэнада» з вялікім поспехам паказаў яе ў рамках вечароў серэнады ў Вялікім тэатры і з задавальненнем прадставіць яе вашай увазе і сёння. Квінтэт выканае цудоўную музыку з самых розных папулярных замежных фільмаў, прагучаць любімыя песні з савецкіх кінастужак, якія сталі класікай. «Рускае поле», «Ёсць толькі імгненне», «Каханне і разлука». Гледачоў чакае нямала сюрпрызаў, прагучаць і лірычныя кампазіцыі і песні з гумарыстычным каларытам. А падпяваць не толькі можна, але і трэба. Музыканты і выканаўцы гэтаму будуць толькі рады. Звернемся да праграм тэлеканала «Беларусь-3». Заўтра, 13 мая, у 12 гадзін 20 хвілін запрашаем вас паглядзець аўтарскую праграму Аляксандра Дамарацкага «Святло далёкай зоркі». Чарговы выпуск прысвечаны беларускай савецкай актрысе тэатра і кіно, народнай артыстцы СССР Стэфаніі Станюці. У тэатры імя Янкі Купалы яна служыла на працягу амаль 70 гадоў. Сыграла вялізную колькасць роляў. Яны былі рознымі, але нязменна геніяльнымі. Напрыканцы жыцця яе сталі называць легендай беларускай сцэны, самай народнай артысткай, талісманам купалаўскага тэатра. Праграма «Святло далёкай зоркі» раскажа пра таленавітую жанчыну падрабязна заўтра ў 12 гадзін 20 хвілін. Вы как на выставке перед нами. Мы глядим во все глаза, кто что делает, кто что думает, кто чего помнит. Правда в памяти. Тэатр імя Янкі Купалы запрашае. Сёння ўвечары гледачоў чакае сцэнічнае ўвасабленне п'есы Луі Вернея і Жоржа Бэра «Школа падаткаплацельшчыкаў». Лёгкая, іранічная, непазбаўленая лірызму французская камедыя са сцэны купалаўскага тэатра распавядзе, як можна выжыць і разбагацець у неспрыяльныя часы эканамічнага крызісу. Рэцэпт просты. Трэба абвясціць вайну падаткам, стварыць папулярную і прыбытковую школу, якая б навучыла гэтай хітрай навуцы іншых, размясціць рэкламу на Эйфелевай вежы і, безумоўна, быць пры гэтым абаяльным, таленавітым і закаханым ва ўласную ветраную жонку авантурыстам. П'еса, напісаная ў няпросты для французаў 1934 год, застаецца актуальнай для ўсіх і ва ўсе часы. Аказваецца, пра грошы можна казаць са смехам. Заклікаем наведаць Купалаўскі і пераканацца ў гэтым. 1 мая бягучага года спаўняецца 125 гадоў з таго дня, як знакаміты мастак Ілья Рэпін купіў маёнтак з Драўнёва паблізу Віцебска. Мастака скарылі прыгажосць месца, працалюбства і сардэчнасць народа, які адкрыў майстру свет сваіх традыцый і паданняў. Напярэдадні гэтай знамянальнай падзеі ў музеі гісторыі прыватнага калекцыяніравання адкрылася фотавыстава Валерія Шышанова «Драўнёўскія сезоны». Фотаздымкі, зробленыя на працягу некалькіх гадоў у розныя поры года і час сутак, дазваляюць убачыць маёнтак па-новаму і прымушаюць вяртацца ў гэтыя месцы зноў і зноў. 13 мая ў эфіры «Беларусь-3» праграма «Камертон» звернецца да творчай дзейнасці заслужанага артыста Рэспублікі Беларусь, лаўрэата спецыяльнай прэміі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, вядучага майстра сцэны тэатра-студыі кінаакцёра Уладзіміра Мішчанчука. За працяглае творчае жыццё Уладзімір Андрэевіч сыграў больш за 100 роляў у тэатры, кіно, на тэлебачанні і радыё. Што гэта за ролі? Якія для акцёра найбольш блізкія ці складаныя ці адметныя? Пра гэта і многае іншае вы даведаецеся з праграмы «Камертон», якая ў эфіры заўтра ў 15 гадзін 10 хвілін. Для мяне казалось, вось тыя калоны, якія зараз ужо хожу 30 гадоў падрад. Мне казалось, што адтуль выходзяць толькі таленавітыя, незвычайныя асобы артысты нейкія, ужо гатовыя. Я думаю, куды я? На чарзе цікавыя падзеі, якія адбываюцца па-за межамі нашай краіны.
Унікальная драўляная мечэць у Босніі вытрымала іспыт часам. Яна стаіць ужо 180 гадоў і здзіўляе трываласцю. Яе пабудавалі з дуба па старажытным тэхналогіям без цвікоў і іншых металічных дэталяў. Пабудавалі мячэць у 1838 годзе. У той час Боснія ўваходзіла ў склад Асманскай імперыі. Захаваўся нават гістарычны дакумент, падпісаны асманскім губернатарам. Ён дэ-факта дазваляў звядзенне будынку. Да мячэці прыбудавана і вежа-мінарэт. Наверх вядзе драўляная вінтавая лесвіца, вакол балкон. Калі прыйсці ў мячэць вясной, калі ў нас дзімуць моцныя вятры, то можна адчуць, як яна калыхаецца, і пачуць, што сцены паскрыпваюць, нібы плецены кошык. Плошча мячэці складае амаль 300 квадратных метраў. Змясціцца тут можа каля 1000 чалавек. У святы мячэць запаўняюць вернікі, але ў звычайныя дні сюды прыходзяць нешматлікія, у асноўным пажылыя людзі. У 2003 годзе баснійская камісія па захаванні культурнай спадчыны дадала драўляную мячэць у Бужыме ў спіс ахоўных архітэктурных помнікаў. Вяртаемся на радзіму і звяртаем увагу жыхароў Бабруйска на падзею, якая адбудзецца сёння на сцэне абласнога тэатра драмы і камедыі імя Дуніна Марцінкевіча. Гаворка ідзе пра балет «Вішнёвы сад», які прадстаўляе жыхарам горада Беларускі дзяржаўны акадэмічны музычны тэатр. Паставіў балет выпускнік Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі, танцоўшчык і харэограф, пераможца шэрагу міжнародных конкурсаў Сяргей Мікель. «Вішнёвы сад» па аднайменнай п'есе Чэхава – гэта яго дыпломная работа. У спектаклі 4 сюжэтныя лініі, 11 галоўных персанажаў, у тым ліку «Вішнёвы сад», які, па словах рэжысёра, жывы і мае светлую душу. У аснове балета сучасная харэаграфія, якая базіруецца на класічным танцы. Ацаніць работу маладога рэжысёра бабруйчане змогуць ужо сёння ўвечары. А зараз ад нашых калег даведаемся, якія яшчэ культурныя падзеі адбываюцца гэтымі днямі ў нашай краіне. У Мінску прайшла 21-я міжнародная спецыялізаваная выстава «СМІ ў Беларусі». Прома-стэнды прадставілі нацыянальныя тэлеканалы краіны, інфармацыйныя агенцтвы, рэгіянальныя СМІ, літаратурна-мастацкія і культуралагічныя выданні, FM-станцыі, замежныя экспазіцыі і галіновыя выданні. Кожны з удзельнікаў стараўся максімальна інфарматыўна прэзентаваць гледачам род сваёй дзейнасці і падкрэсліць свае адметныя рысы. Ваенная прэса зразумела знаёміла наведвальнікаў з вайсковай справай. Тэлеканалы падрыхтавалі майстар-класы ад вядучых і давалі магчымасць паспрабаваць сябе ў якасці дыктараў або корэспандэнтаў. Інстытут журналістыкі праводзіў семінары, інтэрв'ю і камунікацыі. Традыцыйна ў выставе, акрамя беларускіх сродкаў масавай інфармацыі, прынялі ўдзел тэлеканалы і газеты саюзнай дзяржавы, краін СНД, Кітая, Венесуэлы і Кубы. Больш за 400 кампаній і рэдакцый мелі магчымасць абмяняцца новымі камунікацыйнымі тэхналогіямі і абмеркаваць тэндэнцыі новай журналістыкі і медыйныя тренды. Скорпіонс – самый папулярны рок-гурт Германії і адзін з самых папулярных у свеце, які існуе ўжо паўстагоддзя. Музыканты прадалі больш за 100 мільёнаў копій сваіх альбомаў. Калектыў займае 46-е месца ў спісе найвялікшых артыстаў хард-рока. Музыканты па-ранейшаму запісваюць альбомы і актыўна гастралююць. Тэлеканал «Беларусь-3» заўтра, 13 мая, прыхільнікам сусветна знакамітага калектыву дорыць неверагодны падарунак. Канцэрт «Скорпіонс» у суправаджэнні берлінскага філарманічнага аркестра. Не прапусціце эфір у 22 гадзіны 35 хвілін. А зараз колькі слоў пра выставу, на якую варта зазірнуць усёй сям'ёй. Гаворка ідзе пра вялікую інтэрактыўную мультвыставу васкавых фігур, 3D-карцін і тантамарэсак «Казачнае падарожжа». Памяняць царства планшетнага інтэрнэта на сустрэчу з героямі любімых мультфільмаў, паглыбіцца ў свет аптычных ілюзій прапаноўвае і малым, і дарослым Нацыянальная бібліятэка Беларусі.
Паўсотні папулярных персанажаў, героі і ліхадзеі чакаюць вас на вялікай пляцоўцы, каб зацягнуць у свет фэнтэзі і неверагодных прыгод. Стваральнікі зрокавых і аптычных ілюзій па-майстэрску выкарысталі магчымасці святла, колера і яго адценняў, каб прымусіць гледачоў паверыць у цуд ці ў тое, чаго на самай справе няма. Выстава працуе да 31 мая. Спектакль «Дзеці Ванюшына» запрашае паглядзець сёння ўвечары беларускі дзяржаўны маладзёжны тэатр. «Дзеці Ванюшына» – гэта гісторыя нашага часу, цэнтральнай тэмай якой становіцца крызіс духа ў сучасным грамадстве. Галоўны герой супрацьстаіць сваім дарослым дзецям, але ў працэсе барацьбы прыходзіць да высновы, што гэта вайна з самім сабой, што дзеці, як крывыя люстэркі, адлюстроўваюць яго пражытае жыццё. Ён з горычы пажынае плады свайго выхавання, да канца не прынимаючы катастрофы, якая навісла над сямейным домам. Але рана ці позна жудасныя сны Ванюшына становяцца рэальнасцю. Спектакль, пастаноўку якога ажыццявіла рэжысёр Вікторыя Лугавая, прымушае задумацца над жыццём, жыццёвымі прынцыпамі і бацькоўскімі абавязкамі. Учора ў сталіцы стартаваў 14-й сезон марафону «Беларускі тыдзень моды». Падрабязнасці сёлетняга форуму ў размове з кіраўніком арганізацыйнага камітэта «Беларусь Fashion Week» Яниной Гончаровой. Здравствуйте, Янина. 14-й сезон марафона «Белорусская неделя моды» стартует в белорусской столице. Можно ли говорить о том, что проект приобрел собственное лицо, свой круг постоянных дизайнеров и, возможно, и своего зрителя? Безусловно, последователи моды, им интересно, что происходит в Беларуси, и, конечно же, они стали последователями Беларусь Fashion Week. Для большинства людей, которые относятся к этой группе, Беларусь Fashion Week является самым ожидаемым проектом, потому что все-таки большое количество брендов презентуют свои коллекции в рамках недели моды. То, что делает Беларусь Fashion Week, оно дает международную огласку. Участие в национальной неделе моды, какой является Беларусь Fashion Week сегодня для брендов, для дизайнеров, это престижно для портфолио брендов. Среди участников Беларусь Fashion Week вы видите иностранные бренды, которые сезона в сезон приезжают на неделю моды, свои коллекции впервые демонстрируют именно на нашей платформе. Это говорит о том, что они выбирают эту площадку как наиболее эффективную для них. Это финансовые вложения и отдача. А существует ли отбор среди дизайнеров? Ежесезонно мы получаем намного больше заявок от тех, кто хотел бы продемонстрировать свои коллекции на Беларусь Fashion Week, но мы не можем всем подтвердить их участие. Во-первых, потому что все-таки, если мы говорим о коллекциях прет-а-порте, у бренда должно быть уже какое-то свое портфолио. Ведь Fashion Week – это платформа, где показываются новаторские идеи, будущие тенденции. И это говорит о том, что коллекция должна быть не похожа на то, что сегодня висит в торговых центрах. На Fashion Week показывается то, что будет модно как минимум следующие полгода. Вот сейчас в мае мы показываем коллекции осень-зима 17-18 года. Знаю, что одним из важных событий нынешней недели моды станет демонстрация коллекции с использованием международного символа борьбы со СПИДом. Идея проекта родилась абсолютно просто. Очень много в моде присутствует того, что бренды, успешные люди, они должны делиться своей славой, своим успехом с теми, кто нуждается. Мы начали сотрудничество с UNAIDS, это подразделение Организации Объединенных Наций в Беларуси, которое занимается непосредственно темой борьбы со СПИДом. Они обратились к нам. Может быть, мы могли бы начинать ознакомливать модную аудиторию с тем, что нужно не бояться знать свой ВИЧ-статус, что нужно проходить тестирование, и нужно не бояться говорить об этой проблеме. Мы начали с определенного простого смысла донесения информации до людей, что знать свой ВИЧ-статус – это модно. Мы даже придумали такой вот слоган. Все дизайнеры поддержать эту тему. И так родилась идея организации конкурса, когда дизайнеры будут создавать креативные, творческие, фантазийные наряды. Это не будет одежда прет-а-порте. Это будет действительно авангардное, креативное решение образа. Это более 20 марок. Они вдохновились символом UNAIDS. Это красная лента. В Беларуси адаптирована еще с элементами нашего орнамента. И вот вдохновленные этим элементом они создадут творческие идеи. Спасибо, Янина, и удачи форуму. На сёння гэта ўсё. Глядзіце калейдаскоп навін культуры не толькі на тэлеканале Беларусь 3, але і на нашым YouTube-канале. Да сустрэчы!